Здравствуйте, товарищи. Паважаныя дэлегаты, перад адкрыццём нашага пленума я хочу шчыра павіншаваць вас з сённяшнім днём ведаў. Шчыра спадзяюся, што ў гэтым навучальным годзе вы і я ў тым ліку зробім яшчэ шмат карыснага для грамады вучняў 9 класа, для сваёй школы, для саміх сябе. Дорогие делегаты пленума, 7-й пленум Могилевского районного комитета громады вучняў 9 класса объявляется открытым. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Товарищи, на 7-м пленуме Могилевского райкама громады зарегистрировано 3 делегаты. Я лічу необходным довести до вас информацию об выниках 5-го агульнапартыйнага пленума, які адбыўся 31 жніўня учора. На ім прысутнічалі чалец пленума Глеб Сергеевич Бобрович, астатнія чальцы партыі і я. Мы, як дэлегаты пленума, адзінагалосна прагаласавалі за абранне Мікіты Сергеевича Мышко сакратаром грамады па прапагандзе і за ягонае ўзнагароджванне значком за ўнёсак у развіццё грамады. Канешне, вельмі трагічная апынулася для нас звестка, што Мікіта Сергеевич сыходзіць з нашага класа, і поэтому мы узнагародзілі яго вось таким памятным значком, каб ён не забываў, што ён добра паслужыў грамадзе вучняў. Канешне, гэта ўсё, што датычыцца вынікаў таго пленума. А зараз мы с вами пяройдзем да наших сённяшніх пытанняў. Класны савет 9 класа 3 склікання сёння падпісаў пастанову, у якой канкрэтна прызначаная дата правядзення выбараў старасты і памочніка старасты 9 класа. Гэта дата 0,5 верасня гэтага года. То бок праз 4 дні. На рэгістрацыю кандыдатаў нам застаецца толькі один дзень, гэта панядзелак, будні дзень. Поэтому, паважаныя таварышы дэлегаты, я бы хацеў унесці на ваш розгляд прапанову аб вылучэнні чальца Цэнтральнага камітэта грамады вучняў 9 класа Александра Евгеньевича Андренки на посаду помощника старосты 9 класса и об моим вылучении на посаду старосты 9 класса. Паважаныя чальцы грамады, я таксама хочу паведаміць вам аб падрыхтоўцы першага пасяджэння агульнапартыйнай рады. Яно запланаванае на наступны тыдзень. Так што, шаноўныя чальцы рады, Даніил Вячеславович Максакаў, Лизавета Александровна Гаўрушка, рыхтуйцеся до гэтага моманту, вам патэлефануюць падчас пасяджэння 10 зранку, гадзіну 10 у 11, і спытаюць ваши меркаванні аб законапраектах, якія будуць вылучаныя на галасаванне. А цяпер, шаноўныя таварышы дэлегаты, дазвольце мне узнагародзіць Даніила Вячеславовича Максакова, з чальца Цэнтральнага камітэта грамады вучняў, прэзідыума грамады вучняў і старшыню Могилевского районного комитета нашего объединения узнагароды за ўнёсак у развіццё грамады вучняў.
Дякую. Вялікі дякую. Перед голосуванням на пастановы, якія я вылучыў, я хочу звярнуцца да ўсіх прысутных у гэтай зале. Вучыцеся, сябры, каб у будучыні добра здаць экзамены, каб у будучыні працаваць на карысць грамады вучняў усяго 9 класа, на карысць роднай Рэспублікі Беларусь. Товарищи делегаты, ставится на голосование перед 7-м пленумом громады вучняў 9 класса законопроект об вылучении товарища Андреенко Александра Евгеньевича на посаду помощника, на посаду помощника старосты 9 класса от имя партии и вылучение Микиты Сергеевича Журова на посаду старосты 9 класса на ягоных выборах так само от имя партии. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Одиноголосно, дякую. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Товарищи делегаты, я щиро дякую вам за мою падтрымку. У будучыні я пастараюся апраўдаць усе ваши спадзяванні і буду працаваць у суадказнасці з статутам нашай грамады, з рашэннямі 9-го з'езда нашага аб'яднання, каб дабіцца нашых мэтаў. Наперад, шаноўныя дэлегаты, за новымі ідэямі школьнай дэмакратыі! Идеи Маруси платят, 9 класс громада, идеи Маруси платят, 9 класс громада, идеи Маруси платят, 9 класс громада, идеи Маруси платят, 9 класс громада. Паважаныя чальцы Магілёўскага районнага камітэта грамады вучняў. 7-й пленум Могилевского районного комитета громады вучняў 9 класса объявляется закрытым. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде.